Праваслаўныя вернікі адзначаюць Вялікдзень. Бацькі беларускіх школьнікаў змагаюцца за правы сваіх дзяцей. У Вугоршчыне абіраюць кіраўніка краіны, а тым часам менская «Дынама» зазнала другую паразу ў плэй-офф. Пра гэта ды іншае раскажам у кароткім выданні навінаў нядзелі 12 красавіка на Белсаце. Вітаю! Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Праваслаўныя вернікі адзначаюць галоўнае хрысціянскае свята – Вялікдзень. У сталіцу з невялікай затрымкай даставілі жыватворны агонь з Іерусаліму. З Менскага кафедральнага сабору яго разнясуць па ўсёй краіне. А напярэдадні ва ўсіх праваслаўных храмах Беларусі прайшлі ўсяночныя службы. Давайце паглядзім, як гэта было. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, Иисуске благодеть живот даровал. Христос воскресе из мертвых. Бацькі беларускіх школьнікаў стварылі петыцыю з просьбай адмяніць забарону на мабільныя тэлефоны. Нагадаем, з пачатку мінулага навучальнага года вучні не могуць карыстацца гаджэтамі ў навучальных установах. Перад пачаткам заняткаў іх збіраюць у асобныя скрыні. У петыцыі бацькі прывозяць 3 аргументы, чаму забарону трэба скасаваць. Першая – бяспека школьнікаў. У экстранных сітуацыях дзеці не могуць звязацца з сям'ёй. Так здарылася ў Віцебску, дзе хлопчык з пераломам не змог датэлефанавацца да маці, бо яму не аддавалі гаджет без класнай кіраўніцы, а яе ў школе падчас здарэння якраз і не было. Таксама аўтары петыцыі звяртаюць увагу, што навучальная установа не нясе ніякай матэрыяльнай адказнасці за гаджеты ў выпадку паломкі ці крадзяжу. І адзначаюць, што праз забарону смартфонаў дзеці не могуць падчас заняткаў карыстацца інтэрактыўнымі матэрыяламі. Пад Варшавай знайшлі метэазонд, які мог прыляцець з тэрыторыі Беларусі. Паводле папярэдняй інфармацыі, яго маглі выкарыстоўваць для кантрабанды цыгарэтаў. Пра інцыдэнт паведамляе польскае радыё РВМ-ФМ. Паветраны шар знайшоў у раёне вёсцы Духаў мясцовы жыхар. Ён паведаміў пра гэта паліцыі, на месца прыбыла сапёрная група. У выніку агляду аб'екту пагрозаў не выявілі. Не знайшлі побач з метэазондам ні пакета з кантрабанды, ні GPS-прылады, ні сім-карты, з дапамогай якіх звычайна адсочваюць груз. Цяпер польская паліцыя праводзіць праверку па факце здарэння, высвятляе ягоныя акалічнасці. Уладзімір Зяленскі прапанаваў Расіі працягнуць велікоднае перамір'е. Пра гэта прэзідэнт Украіны заявіў у сваім вечаровым звароце. Мы далі гэтую нашу прапанову Расіі, і калі Расія зноў абярэ вайну замест міру, гэта яшчэ раз прадэманструе свету і прынамсі Злучаным Штатам, хто і чаго напраўду хоча. Украіна будзе дзейнічаць люстрана, задачы вызначаныя для нашай арміі. Калі расійскіх удараў не будзе, то не будзе і нашых адказаў. Мы памятаем, як было ў падобных сітуацыях раней, і дакладна ведаем, з кім маем справу. Калі не будзе расійскіх ракет, не будзе расійскіх дронаў, будем таксама захоўваць цішыню ў небе. Згодна з загадам Пуціна, перамір'е з расійскага боку дзейнічае ад учорашняга вечара да канца сённяшняга дня. Пры гэтым напярэдадні бакі абвінавацілі адзін аднаго ў парушэнні дамовы. Гэтак Расія атакавала Херсоншчыну і Сумшчыну, дзе пацярпеў экіпаж медыкаў. А напярэдадні Вялікадня Украіна і Расія правялі буйны абмен ваеннапалоннымі. Дадому вярнуліся 175 украінскіх і гэтулькі ж расійскіх вайскоўцаў, а таксама па 7 цывільных асоб з абодвух бакоў. Абмен адбыўся праз беларуска-украінскую мяжу. Іран і ЗША не дасягнулі пагаднення на сустрэчу ў Пакістане. Віцэ-прэзідэнт ЗША Джей Ді Вэнс пакінуў краіну пасля амаль сотняў перамоваў. Мы правялі ў перамовах 21 гадзіну, і за гэты час у нас адбыўся шэраг змястоўных абмеркаванняў з іранцамі. Гэта добрая навіна. Дрэнная навіна ў тым, што мы не дасягнулі пагаднення. І я думаю, што гэта дрэнная навіна для Ірану значна больш, чым для Злучаных Штатаў Амерыкі. Мы вельмі выразна пазначылі нашы чырвоныя лініі. Тое, у чым мы гатовыя пайсці ім насустрач, а ў чым не. І мы зрабілі гэта настолькі ясна, наколькі гэта было магчыма. Але яны вырашылі не прымаць нашыя ўмовы.
Со словаў Вэнса, ключавым стало пытанне іранскай ядравай праграмы. Маўляў, галоўная задача Дональда Трампа не дапусціць, каб Тэгеран валодаў ядравай зброі, нават у доўгатэрміновай перспектыве. Аднак журналісты Financial Times паведамляюць, перамовы зайшлі ў тупік з прычыны Хормузскай пратокі. Паводле крыніц газеты, больш за 5 гадзін бакі абмяркоўвалі кантроль над стратэгічным аб'ектам. Аднак так і не прыйшлі да пагаднення. Іншы суразмоўца ў размове з журналістамі адзначыў, што Іран настойвае на тым, каб захоўваць кантроль над водным шляхам і спаганяць плату суднаў. Прэзідэнт США Дональд Трамп у сваю чаргу заявіў журналістам, што няўдача перамоўнага працэсу яго, цытата, не вельмі турбуе. Маўляў, США і так ужо перамаглі ў гэтай вайне. Выбары, за якімі сочыць увесь свет, у Угоршчыне абіраюць парламент, які прызначыць фактычнага кіраўніка краіны, прэм'ер-міністра. Ці ўдасца апазіцыі прыйсці да ўлады, ці сваё крэсла захавае праз 16 гадоў праўлення адыёзны Віктор Орбан, якога называюць самым прарасійскім палітыкам Еўропы. На месцы падзею працуе мой калега Алесь Сіліч. Участкі ў Угоршчыне адкрыліся яшчэ о 6 гадзіне раніцы, і выбарчы працэс ужо ідзе. Як паведамляе Reuters са спасылкай на дадзеныя сацыялагічнага цэнтра 21 Research, апазіцыйная тыса Петра Мадзяра мае каля 53% падтрымкі сярод тых, хто ўжо вызначыўся, супраць 39% у Фідэш. Але іншыя даследаванні даюць іншую карціну. Напрыклад, праўрадавы інстытут Незапонт ацэньвае падтрымку Фідэш у 46% супраць 40% у Тыса. А незалежны цэнтр Медіан, наадварот, паказвае значную перавагу апазіцыі да 20% пунктаў. Гэта азначае, што апытанні моцна разыходзяцца, і вынік застаецца непрадказальным. Напярэдадні я таксама запісваў апытанне на вуліцах Будапешта. Удалося пагаварыць з 7 вугорцамі, і 6 з іх, у тым ліку адна пажылая жанчына, даволі рэзка выказаліся супраць Віктора Орбана. Пры гэтым многія проста адмаўляюцца даваць каментары, а тыя, хто ўсё ж размаўляў са мной, ужо пасля выключэння камеры, казалі, што асцерагаюцца магчымых падтасовак і фальсіфікацый. І да беларускіх навінаў. Рызыкаваў не толькі сваім жыццём, але і жыццём дачкі. У Нясвіжы супрацоўнікі ДАІ учынілі сапраўдную пагоню за матацыклістам. На мотоцикле становимся справа, прижимаемся к обочине. Супрацоўнікі ДАІ пачалі пераследаваць матацыкл Кавасакі з пасажыркаю, калі той на вялікай хуткасці пранёсся паўз іхны патруль. На заклікі спыніцца матацыкліст не рэагаваў. Праз некалькі хвілінаў пагоня скончылася аварыяй. Мужчына не даў рады з кіраваннем, і матацыкл перкуліўся на праезнай частцы каля скрыжавання. Як выявілася, матацыкліст 40-гадовы мясцовы жыхар. Не меў правоў кіроўцы і быў у стане моцнага ап'янення. Медычны агляд паказаў больш за 1 праміле. У такім стане ён катаў на матацыкле сваю 14-гадовую дачку. Дзяўчына, на шчасце, моцна не пацярпела. Супраць яе бацькі склалі некалькі пратаколаў. Хакейная менская «Дынамо» атрымала другую запар хатнюю паразу ад казанскага «Акбарсу» у другім раўндзе плэй-офф кантынентальнай хакейнай лігі. Старт суботняй сустрэчы на Менскай арэне выдаўся для зуброў шокавым. Казанцы павялі 0-2 ўжо на 4-й хвіліне. Першы перыяд каманды скончылі з лікам 1-3. Другі аказаўся безвыніковы. Галоўныя ж падзеі разгарнуліся ў 3-й 20 хвілінцы. У родных сценах «Дынамо» здолела перавярнуць хаду сустрэчы і нават выйсці наперад 4-3 за хвіліну да канца перыяду. Аднак літаральна праз 30 секундаў Акбарсу ўдалося зраўняць лік. А ў овертайме канадзец Нейтан Тост здабыў для казанцаў перамогу 4-5. І Акбарс умацоўвае перамогу ў серыі 2-0. Непрыемная параза. Мы прарабілі добрую працу, здзейсніўшы камбэк у трэцім перыядзе. Тым самым далі сабе шанец на перамогу. Мы правялі добрую гульню. За сустрэчу было толькі некалькі выдаленняў. У нас былі нядрэнныя шансы, і гульня глядзелася добра. Цяпер супрацьстаянне пераязджае ў Татарстан. Трэці матч серыі да 4 перамог пройдзе ўжо заўтра. Каб працягнуць змаганне на хатняй пляцоўцы, «Дынамо» трэба здабыць хоць адну гасцявую перамогу. Пра больш падрабязную інфармацыйную карціну дня і вынікі тыдня чакае вас у вечаровым эфіры нядзельнай студыі «Белсад» з Алесем Залеўскім о 19 гадзіне па Менску. Я ж заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».